Пастукалі ў дзверы. Нечакана. Хто там? Не бойся, адчыняй, я адзінота. Не стукай, не ўпушчу я ўсё адно. Тады я буду стукаць у акно. Чаму прыйшла ты да мяне? Скажы. Бо ты стаіш на новым рубяжы. Не ведаеш, як далей табе жыць. Я ведаю, як набяжыць. Не трэба жыць, як набяжыць. Канец чагосьці, то, магчыма, старт. Усё на свеце трэба перажыць. На жаль, нічога не вярнуць назад. Што ж, адзінота, ты параеш мне? Параю адпачыць добра ў сне, хвілінай кожнай навучыцца даражыць, працягваць усміхацца людзям і тварыць. Чаго ж гэта праз дзверы мы? Заходзь. Не, не зайду. Я нежаданы госць. Ты шчасцю насцеж дзверы адчыні. Ну што ж, бывай, пара мне, ляж, засні. А ранкам сонейка ў акенца заглянула. Ужо ноч прайшла. Здаецца, толькі што заснула. Прачнулася я з думкаю адною. Шчаслівай хочаш быць? То будзь такою.